Вячаслаў Струк працуе на прадпрыемстве Брылёва ўжо больш за 25 гадоў. Пачынаў з пасады ветурача. Зараз жа начальнік цэха жывёлагадоўлі. Самае галоўнае для кіраўніка – арганізаваць працоўны працэс, каб вытворчасць малака была больш эфектыўнай. З гэтым Вячаслаў паспяхова спраўляецца. У мінулым годзе сярэдні надой на карову склаў 11 750 кілаграмаў. Напярэдадні свята кіраўніку указам прэзідэнта прысвоена ганаровае званне заслужанага работніка сельскай гаспадаркі. Главным образом влияет уровень и качество кормления животных. При заготовке кормов наша агрономическая служба уделяет огромное внимание качеству. Также при заготовке обязательно контролируется ход заготовки кормов, качество кормов ветеринарной службы, зоотехнической. И в результате мы получаем корма отличного качества, первого класса, что позволяет нам добиваться подобных результатов. Падставы сустракаць дзень работнікаў сельскай гаспадаркі ў добрым настроі самыя лепшыя. Агракамбінат Холміч Рэчыцкага района – адна з самых паспяховых гаспадарак Гомельшчыны. У гэтым годзе камбайнеры намалацілі добры ўраджай збожжа – звыш 13 000 тонн без уліку кукурузы. Нарыхтавана добрая кармавая база. Такіх вынікаў немагчыма дасягнуць без граматнага кіраўніцтва. Намеснік дырэктара Артём Маскалёў удастойны абласной узнагароды за асабісты ўклад у развіццё галіны і атрыманне высокіх вынікаў працы. За счет упорного труда, любви к своему делу, любви к родине, любви к людям, которые у тебя работают. В этом году заготовлено силоса ровно на 50% больше, чем было в прошлом году, в связи с тем, что, слава богу, год был урожайный, и собрались силами, хорошо подготовили технику, хорошо провели посевную кампанию. Результат налицо, хорошо отработали люди, которые трудятся на земле. Веткаўскі раён заняў першае месца па нарыхтоўцы травяных кармоў. Тэмп росту да сярэдняга ўзроўню папярэдніх 3 гадоў склаў каля 120%. Нарыхтаваны травяных кармоў у разліку на одну умоўную галаву жывёлы 39 цэнтнераў кармавых адзінак. Весна удалась, скажем так, травы подошли достаточно неплохо в ранний период. Первый укос трав мы завершили в начале мая, что позволило в дальнейшем получить и третий, и четвертый укос. Плюс к тому, что в Ветковском районе высеяно почти 4000 гектаров многолетних трав люцерна, которая дает неплохой урожай. Все хозяйства сработали неплохо, практически в одинаковом ритме и темпе. Гомельская область упэўнена утрымлівае курс на развіццё аграпрамысловага комплексу, мадэрнізацыю вытворчасці і павышэнне якасці жыцця на вёсцы. Валовый сбор зерновых, зернобобовых, кукурузы и рапса составил 1 381 000 тонн на сегодняшнее утро. В государственный заказ аграрии области поставили 55,5 тысяч тонн зерна, а также дополнительно 2000 тонн высококачественной пшеницы для Белорусской национальной биотехнологической корпорации. Кроме того, в счет госзаказа направлено 9000 тонн масла семян рапса на Гомельский жировой комбинат. Хлебаробы Гомельшчыны атрымалі з рук кіраўніцтва вобласці заслужаныя ўзнагароды. У фінале мерапрыемства ўсіх прысутных чакаў святочны канцэрт. Нагадаем, дзень работнікаў сельскай гаспадаркі і перапрацоўчай прамысловасці ў Беларусі адзначаецца штогод у 3-ю нядзелю лістапада. Владислава Халабокіна, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».